Головний герой минулой войны – это рядовой советский солдат. Одним из ее удельников был Иван Иосифович Рощилов. Их призвали на фронт летом 44-го. Пошли звездные башни в один день 40 человек. Разом опустела вёска, осиротела. Ивана Иосифовича накіравалі ў разведку. Вельмі нелёгкая гэта была служба. На заключным этапе войны вораг оказывал самое упартое сопротивление. Каб разведать его силы и планы, разведчикам даводзілася ходить за языками. Под Познанью был самый тяжкий бой за весь час войны. Их дивизия оказалась в окружении. Бой был сапраўды не на жыццё, а на смерть. З 12 тысяч солдат вырвалася толькі 6. Перамогу сустрэў на нямецкай тэрыторыі, пад Дрэздэнам. Пасля вайны вярнуўся ў родныя башні, працаваў у гаспадарцы, пабудаваў дом, а ў 49-м уступіў у калгас. Працаваў на розных работах. Перад выхадам на заслужаны адпачынак працаваў у будаўнічай брыгадзе, уводзіў і рамантаваў гаспадарчыя пабудовы.